Новыя штрафы за нібыта прапаганду бяздзетнасці і так званых нетрадыцыйных каштоўнасцяў. Крымінальная справа паводле факту трагедыі ў небе над Менскам, фіяска расійскіх і беларускіх шпіёнаў і хакейны праклён Лукашэнкі. Пра гэта ды іншае распавядзём у кароткім выданні навінаў чацвярга 16 красавіка на Белсаце. Пачынаем. Лукашенко падпісаў закон аб змяненні кодэксаў у пытаннях адміністратыўнай адказнасці. Асобны блок у ім прысвечаны так званым традыцыйным каштоўнасцям. У прыватнасці ўводзіцца адказнасць за прапаганду бяздзетнасці і гомасексуальнасці. У законе гэта вызначаецца як, цытата, «распаўсюд у любой форме інфармацыі дзеля фармавання ў грамадзянаў уяўленняў аб прывабнасці гомасексуальных стасункаў, змены полу, бяздзетнасці або аб прызнанні педафіліі дапушчальнай». За гэта прадугледжаныя штрафы да 900 рублёў для фізічных асобаў, да 4500 рублёў для індывідуальных прадпрымальнікаў і да 6750 рублёў для юрыдычных асобаў. Калі такая інфармацыя даступная непаўналетнім, пакаранне будзе больш жорсткім. Магчымыя грамадскія працы або адміністратыўны арышт. Паводле факту катастрофы мотадельтаплану пад Менскам, у якой загінулі пілот-інструктар і 26гадовая пасажырка, заведзеная крымінальная справа, паведамілі ў следчым камітэце. У ведамстве зазначылі, што падчас расследавання плануюць праверыць законнасць і абгрунтаванасць выдачы дазволаў на палёты, надаць увагу прычынам і умовам, што прывялі да трагедыі. Следчыя не ўдакладняюць, ці маюць ужо нейкія доказы парушэнняў у гэтым канкрэтным выпадку. Нагадаю, мотадельтаплан «Фрэгат» разбіўся 14 красавіка каля вёскі Азярцо на тэрыторыі музею. Выпадковымі сведкамі трагедыі сталі першакласнікі адной са сталічных школаў, якія прыехалі на экскурсію. На борце былі пілот-інструктар ды саўладальнік клубу «Авіаменск» Руслан Іваноў і 26гадовая пасажырка Тацяна. Дзяўчына мела эканамічную адукацыю і была прыхільніцай актыўных відаў адпачынку і спорту. Згодна з папярэдняй версіяй, прычынаю трагедыі стала тое, што пілот не справіўся з кіраваннем. Паводле відавочцаў, мотадельтаплан набраў вышыню, а пасля ад парыву ветру крыло апарата склалася, і ён пачаў падаць. Старшыня КДБ Іван Церцель сустрэўся ў Калінінградзе з дырэктарам службы вонкавай выведкі Расіі Сергеем Нарышкіным. Абмеркавалі прыярытэтныя кірункі выведнай дзейнасці ды, цытата, «каардынацыю ў пытаннях супрацьстаяння агрэсіўнай палітыцы Захаду». Тым часам у Малдове былога намесніка дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Александру Бэлана завочна асудзілі на 1,5 года пазбаўлення волі за разглашэнне дзяржаўнай таямніцы. Ён прызнаў віну. Бэлан перадаваў сакрэтныя звесткі КДБ, а затым гэтая інфармацыя трапляла да спецслужбаў Расіі. У Літве Клайпецкі акруговы суд прызначыў Міндаўгаса Януйціса і Тацяну Бялецкую вінаватымі ў шпіянажы на карысць Беларусі. Януйцісу ён прысудзіў 7 гадоў пазбаўлення волі, а Бялецкай 6,5 гадоў зняволення. А ва ўкраіне затрымалі інфарматарку ФСБ Расіі, якая паводле версіі СБУ карэктавала ракетна-дронавыя атакі расійскіх войскаў па Краматорску. Жанчына трапіла ў поле зроку расійскіх спецслужбаў, калі ездзіла ў Беларусь у пачатку паўнамаштабнай вайны. Белаві адновіць рэгулярныя палёты ў Ізраіль з 19 красавіка, паведамляюць у прэс-службе нацыянальнага авіаперавозніка. Рэйсы паміж Менскам і Тель-Авівам будуць выконвацца 2 разы на тыдзень, у чацвяргі і нядзелі. У небе пасажырам давядзецца правесці каля 6 гадзінаў. Квіткі на гэтыя рэйсы ўжо ў продажы. На пачатку года Белаві аднавіла палёты ў Ізраіль пасля 4 гадоў санкцыйных абмежаванняў. Аднак ужо ў канцы лютага рэйсы ў гэтую ды іншыя дзяржавы рэгіёну зноў паставілі на паўзу з прычыны эскалацыі канфлікту на Блізкім усходзе. Амерыканска-ізраільскія вайсковыя аперацыі супраць Ірану і удараў іранскага боку па Ізраілі ды іншых краінах рэгіёну. Дарожна-транспартнае здарэнне са смяротным вынікам на Меншыне. На 31-м кіламетры аўтадарогі Р-68 Пухавічы ў зданні гарэлая 70гадовы кіроўца Рено Сандера выехаў на паласу сустрэчнага руху. Там ён сутыкнуўся з аўтамабілем Infiniti FX35. У выніку ДТЗ кіроўцу Рено з траўмамі перавезлі ў шпіталь, дзе праз некаторы час ён памёр. З папярэдняй інфармацыі прычынай аварыі стала казуля. Тая выбегла на праезную частку перад Рено і змусіла кіроўцу выехаць са сваёй паласы руху. Жанчына загінула на пажары ў Барысаве. Загарэнне адбылося ў кватэры на 4-м паверсе шматпавярховіку на вуліцы Энгельса. Прыбылыя на выклік пажарныя знайшлі на лесвічнай пляцоўцы каля ўваходу ў кватэру мужчыну ў непрытомным стане.
Яго шпіталізавалі. А вось гаспадыню кватэры, якая была ў адным з задымленых пакояў, выратаваць не ўдалося. Яе вынеслі на свежае паветра, але медыкі канстатавалі смерць. Праз моцнае задымленне з кватэры, размешчанай паверхам вышэй з дапамогай ратаўнічай маскі, працаўнікі МНС вывелі на вуліцу маці і дзіця. Медычная дапамога ім не спатрэбілася. Менская «Дынамо» скончыла выступ у плэй-офф кантынентальнай хакейнай лігі. Зубры прайгралі ўсе 4 гульні чвэрцьфінальнай серыі Кубку Гагарына супраць казанскага «Акбарсу». Пасля балючай паразы ў першым гасцевым матчы 0-4 на пляцоўку Татнефть-арены гульцы «Дынамо» выйшлі зараджаныя на барацьбу за апошні шанец працягнуць серыю. Што праўда, гэтая зараджанасць абярнулася ў асноўным вялікай колькасцю фалоў і боек, а ў сярэдзіне першага перыяду гаспадары выйшлі наперад. Другая 20-хвілінка толькі замацавала перавагу «Акбарсу». Пры ліку 3-0 на карысць гаспадароў у канцы трэцяга перыяду «Дынамо» зняло брамніка і цягам 2 хвілінаў амаль здзейсніла камбэк, але зубрам не хапіла сілаў і часу. 3-2 на карысць «Акбарсу» і 4-0 у серыі. Вышли биться, потому что уже терять было нечего, и старались показать, что мы не бесхарактерны. И мы, я думаю, это показали. Играли мы достаточно хорошо, где-то просто моменты не реализовывали свои очень важные, которые могли вытаскивать. Гэты сезон стаў для «Дынамо» самым паспяховым у гісторыі выступаў у рэгулярных чэмпіянатах КХЛ. Каманда заняла другі радок у заходняй канферэнцыі. Заўзятары спадзяваліся на паспяховы працяг у плэй-офф, аднак і годам раней зубрам не скарылася стадыя чвэрцьфіналу. Цікавая дэталь. Абодва разы прайграныя серыі «Дынамо» выдавала пасля паказальнай увагі з боку Лукашэнкі і ягоных піар-візітаў на трэнаванні. Энос очень худенький, ему хлеб можно. Тэхнарэйв у Белавежскай пушчы перанеслі пасля пратэстаў беларусаў у соцсетках. Фэст меўся адбыцца 18 красавіка, аднак цяпер аператар продажу квіткоў абвясціў змену даты на 28 жніўня. Усё ўжо набытыя квіткі застаюцца дзейнымі. Раней анансаваны ў Белавежскай пушчы тэхнарэйв сутыкнуўся з абурэннем беларусаў у соцсетках. Многія выказвалі меркаванне, што гучная музыка нашкодзіць звярам і птушкам, які ў гэты час выводзяць сваё патомства. У адказ арганізатары і адміністрацыя нацыянальнага парку сцвярджалі, што пляцоўка месціцца далёка ад запаведнай зоны, а гук будзе скіраваны ў бок сцэны, каб мінімізаваць уздзеянне на прыроду. Папаўненне ў гарадзенскім заапарку. У сям'і еўрапейскіх муфлонаў, кроша і рывы нарадзілася маленькая кола. Цяпер у заапарку жывуць ужо 6 прадстаўнікоў гэтага віду парнакапытных, найбліжэйшых родзічаў свойскіх авечак. Глядзім без каментара. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня чакае вас у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат о 19 гадзіне паводле Менску. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, а таксама ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.